Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ, я Алеся Ушакова. У эфір навіны час мясцовы, сёння ў выпуску. На 75-м годзе жыцця памёр дырыжор, народны артыст Беларусі Михаил Фінберг. Майстра быў нязменным мастацкім кіраўніком нацыянальнага фестывалю беларускай песні «Паэзію маладзечня». Лёд, рыбалка, бяспека. Рыбакі выходзяць на першы, часта недастатковы трывалы лёд. Ратавальнікі пачалі праводзіць рэгулярныя рэйды. 130 гадоў з дня нараджэння. Беларусь адсвяткавала юбілей Максіма Богдановича. На 75-м годзе жыцця памёр дырыжор, народны артыст Беларусі Михаил Фінберг. У панядзелак у Белдзяржфілармоніі прайшла цырымонія развітання. Михаил Фінберг у 1987 годзе быў прызначаны мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам дзяржаўнага аркестра сімфанічнай і эстраднай музыкі. У 2005 годзе аркестр атрымаў статус нацыянальнага, у 2010-м акадэмічнага. Майстра кіраваў калектывам нязменна на працягу 34 гадоў. Творчая работа Михаила Фінберга адзначана ордэнам Францыска Скарыны, шматлікімі ўзнагародамі. У лютым 2012 года за асаблівыя заслугі ў развіцці Мінскай вобласці, якія атрымалі шырокае прызнанне ў рэгіёне і за яго межамі, дырыжору было прысвоена званне ганаровы грамадзянін Мінскай вобласці. Михаил Фінберг таксама быў нязменным мастацкім кіраўніком нацыянальнага фестывалю беларускай песні «Паэзіі ў маладзечня». Фестываль стаў сёння сучасным. Сёння гучыць сучасная беларуская песня. Сучасная. І пішуць прафесійныя кампазітары. Я гэтым вельмі задаволены. Я вельмі задаволены, што амаль што ўсе тэксты напісаны прафесійнымі беларускімі паэтамі. Вялікая ім за гэта удзячнасць. Я задаволены тым, што зараз вельмі цудоўна арганізаваны і дварэц культуры маладзечная, і горад. Я хацеў бы, карыстаюся выпадкам, выказаць усім слова падзякі і хацеў бы, щоб гэтыя фестывальныя канцэрты маглі б ісці па тэлебачанню не адзін раз, а некалькі разоў. Тады мы будзем нешта памятаць, то, што было, то, што ёсць і то, што будзе. Немагчыма прадставіць наш нацыянальны фестываль без Михаила Яковлевича. Сёння адбылася паніхіда, і прадстаўнікі культуры выказвалі свае меркаванні аб тым, што нашаму фестывалю быць, нашаму фестывалю жыць. І Дулава Катерина Миколаевна, ректор Беларускай акадэміі музыкі, выказала такія меркаванні, каб нашаму фестывалю надаць імя Михаила Яковлевича Фінберга, а таксама надаць імя аркестру, імя Фінберга, таму што у нас гэты аркестр заўсёды будзе асацыіравацца з гэтай асобай. Сёння былі выказаны меркаванні з боку грамадскасці культурнай, што ў наступным годзе будуць такія даты: 35 год аркестру нацыянальнаму, таксама 75-годдзе Михаила Яковлевича, і спадзяёмся, што ў рамках нацыянальнага фестывалю адбудзецца адзін з праектаў, прысвечаны памяці Михаила Яковлевича. Светлая памяць аб гэтай асобе застанецца ў нашых душах і ў нашых сэрцах надоўга. У Беларусі расце паказчык захваральнасці на вострыя рэспіраторныя інфекцыі і грып. Найбольшы прырост зараз адзначаецца ў Віцебскай, Магілёўскай абласцях, а таксама ў Мінску, паведамляе прэс-служба Міністэрства аховы здароўя. Больш за 60% хворых гэта дзеці і падлеткі. Медыкі нагадалі, што паралельна ў краіне цыркулюе і каранавірус. Дадзеныя аб асаблівасцях вірусаў паказваюць, што актыўная вакцынацыя супраць грыпу і COVID-19, а таксама выкарыстанне масак і захаванне дыстанцыі прыводзіць да зніжэння колькасці выпадкаў заражэння. У Міністэрстве аховы здароўя таксама адзначылі, што вакцынацыю супраць COVID-19 і грыпу можна зрабіць з інтэрвалам у 2 тыдні, а пры адсутнасці супрацьпаказанняў сумясціць і зрабіць у адзін дзень. Амаль 400 000 жыхароў Мінскай вобласці прайшлі поўны курс вакцынацыі супраць каранавіруса, а ў цэлым па рэспубліцы гэтая колькасць перавысіла 3 110 000 чалавек. Падатковая інспекцыя нагадвае беларусам, што застаецца ўсяго некалькі дзён, каб паспець заплаціць транспартны падатак. Сёлета яго плацельшчыкамі стануць каля 1 200 000 беларусаў. У бюджэт паступіць каля 40 мільёнаў рублёў. Памер авансавага плацяжу ў 2021 годзе не перавысіць адной базавай велічыні і складзе 29 рублёў, паведамляе Міністэрства па падатках і зборах.
У адносінах да прычэпа дачы і матацыкла спатрэбіцца зрабіць плацёж у памеры 20 беларускіх рублёў за кожны. Калі аўталадальнік па якіх-небудзь прычынах не атрымаў павяшчэння ў асабісты кабінет на сайце або па пошце, то суму авансавага плацяжу можна праверыць у сістэме адзінай разліковай інфармацыйнай прасторы, дзе яна ўжо выстаўлена. Аплаціць транспартны падатак фізічным асобам трэба не пазней за 15 снежня. Выплаціць астатнюю частку будзе неабходна ўжо ў 2022 годзе. У Малодзечні жанчына збіла пенсіянерку, адвезла яе дадому, а сама ўцякла. ДТЗ адбылося ўвечары ў пятніцу насупраць атэлье «Бярозка» на скрыжаванні вуліц Валынца і Віленскай. Легкавы аўтамабіль пад кіраваннем жанчыны рухаўся па вуліцы Валынца і паварочваў налева, на Віленскую, у напрамку пуцепровода. На рэгулюемым пешаходным пераходзе легкавік збіў жанчыну 1950 года нараджэння. Пешаходу гарэла зялёнае святло. Адразу пасля наезду вадзіцель пасадзіла пенсіянерку да сябе ў машыну, адвезла яе дадому, а сама ўцякла. Па папярэдніх дадзеных марка аўтамабіля «Пежо» шэрага або серабрыстага колеру. Праваахоўнікі просяць тых, хто стаў відавочцам гэтага дарожна-транспартнага здарэння, звярнуцца ў Дзяржаўтаінспекцыю. Лёт, рыбалка, бяспека. На вадаёмах раёна з'яўляецца ўсё больш рыбакоў, якія спяшаюцца выйсці на першы, часта недастаткова трывалы лёд. Ратавальнікі пачалі праводзіць рэгулярныя рэйды, нагадваць правілы бяспекі. Ці прыслухоўваюцца аматары рыбнай лоўлі да гэтых рэкамендацый і наколькі бяспечна зараз выходзіць на лёд, раскажа наш карэспандэнт. Водоем каля вёскі Красная даўно аблюбавалі прыхільнікі рыбалкі. Сюды лёгка дабрацца, а дадому можна вярнуцца з нядрэнным уловам. Старшыня Маладзечанскай раённай арганізацыі таварыства ратавання на водах замярае таўшчыню лёду. Дазволеная 7 сантыметраў тут ужо ёсць. Але, як расказалі ратавальнікі, цяпер лёд дастаткова крохкі з-за асаблівасцей надвор'я. То мароз, то адліга. Структура неаднародная, таму можна праваліцца нават на лёдзе дастатковай таўшчыні. Па-сапраўднаму моцны лёд павінен быць празрыстым и однородным. Прозристый лед, он более крепкий, а мутный, желтоватого цвета, он менее прочит. Поэтому надо учитывать, когда посещают граждане водоем. Супрацоўнікі таварыства ратавання на водах і гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях рэгулярна наведваюць вадаёмы, каб нагадаць рыбакам правілы бяспекі. Падчас падлёднай рыбалкі не рэкамендуецца прабіваць шмат лунак на блізкай адлегласці, збірацца разам па некалькі чалавек. Кожнаму рыбалову рэкамендуецца мець з сабой выратавальную камізэльку і вяроўку. Спецыялісты таксама нагадваюць, што таўшчыня лёду па ўсёй плошчы вадаёма нераўнамерная. У адным месцы лёд можа быць і 8-10 сантыметраў, а ўжо літаральна у некальких кроках зусім тонкий. На каждом водоеме толщина льда может быть не одинакова. Очень непрочен лед в местах произрастания растительности водной, там, где бьют родники, где устья рек или быстрое течение на водоеме. Это надо помнить всем гражданам и в первую очередь рыбакам, любителям подледной рыбалки. Мы хотим им напомнить и вопросы безопасности, их личные, с тем, чтобы всегда, когда они отправляются на водоем, они имели с собой спасательный жилет и веревку длиной 20-25 метров. Як гавораць удзельнікі рэйду, рыбакі на заўвагі рэагуюць адэкватна. Большасць прыслухоўваецца да парад спецыялістаў і калі знаходзіцца на лёдзе небяспечна, пакідаюць вадаём. Хаця ёсць і такія, хто чакаюць, калі ратавальнікі нарэшце з'едуць і адразу ж вяртаюцца на наседжаныя месцы. Штрафаў за гэта не прадугледжана, а значыць, застаецца спадзявацца на свядомасць і разважлівасць саміх людзей. Трэба як мінімум паклапаціцца аб неабходнай амуніцыі і засвоіць правілы паводзін у выпадку, калі сам чалавек ці нехта побач провалился под лед. Если вы заметили, что рядом расположенный с вами рыбак попал в такую трудную ситуацию, в первую очередь наберите 101, обозначьте свою проблему. Наша служба в ближайшие минуты будет уже на месте и окажет помощь. Если вы также уверены в своих силах и имеете с собой необходимое снаряжение, также можете оказать ему помощь. Также не забывайте набрать на 103. Человек, который впал в воду, так получит большое переохлаждение и также необходимо оказать помощь. Як расказалі ў раённай арганізацыі таварыства ратавання на водах, за апошнія некалькі гадоў на тэрыторыі Маладзечанскага раёна зімой не было няшчасных выпадкаў на вадаёмах. Задача на бліжэйшы сезон гэтую статыстыку захаваць. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.
13 дзесяткаў. Менавіта столькі гадоў назад нарадзіўся паэт, без якога немагчыма уявіць не толькі беларускую літаратуру, але і нават культуру. Юбілей Максима Богдановича святкавала краіна 9 снежня. Мерапрыемствы, прысвечаныя памяці пісьменніка, адбыліся ў розных куточках Сінявокай. Пра маладзежна раскажам падрабязней. Я хотел бы споткаться с вами на улице, у тихую, синюю ночь, и сказать: бачите гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць нашее солнце, и нясецца за солнцем земля. Хто мы такие? Толькі падарожныя, попутники сярод нябёс. На што ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Зорка на небасхіле нацыянальнай паэзіі, так называюць Богдановича. Яго вершы геніяльныя, пераклады выдатныя. Таленавіты крытык і гісторык роднай літаратуры за кароткі час пакінуў пасля сябе багатую спадчыну. Яго працы ўвайшлі ў залаты фонд беларускай культуры. Сустрэча прыхільнікаў творчасці Максима Богдановича адбылася ў бібліятэцы, якая носіць яго імя. Да святочнай даты былі падрыхтаваны прэзентацыі, віктарыны і выставы. Наша библиотека носит имя Максима Богдановича, и поэтому мы не могли остаться в стороне от такой значимой даты, как 130 лет с дня рождения Максима Богдановича. В наших библиотеках, а их всего 26 в районе, прошли в каждой библиотеке мероприятия, посвященные и приуроченные к этой дате. Это и викторины, и выставки, различные вечера памяти. На протяжении более 30 лет мы проводим ряд мероприятий в библиотеке, посвященных Дню памяти Максима Богдановича, который мы всегда отмечаем в мае поездкой в Ракутевщину. И, конечно же, это декабрь, когда мы отмечаем день рождения Максима Богдановича. Напярэдадні свята быў арганізаваны раённы конкурс пад зоркай Максіма. Узнагародзілі пераможцаў акурат у дзень юбілею. Свае работы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва прынеслі як дарослыя, так і дзеці. Малюнкі, вянкі, карціны, вышываныя крыжыкам і выцінанка. Удзельнікі пастараліся, а натхніла іх творчасць непахіснага романтыка. Здесь я собрала материалы Максима Богдановича, его краткую биографию, фотографии его семьей именно в детстве. А дальше и викторина. Здесь у нас «Суместі год и подею». Это тоже все по биографии Максима Богдановича. «Суместі малюнок и тлумачення» – это знаковые места, где побывал Максим Богданович и в какое время. И вот эту информацию надо совместить между собой. Моя праца – гэта ілюстрацыя да верша Максима Богдановича «Зорка Венера». У сваёй рабоце я аб'яднала две тэхнікі. Гэта выцінанка, выразанне з паперы, і акварэльная тэхніка манатыпія. Мне здаецца, што дзякуючы акварэлі мне ўдалося стварыць патрэбны каларыт і настрой у рабоце. Гэту работу я зрабіла, як кажуць, на адным дыханні, амаль што за адзін вечар. І ад працэса стварэння атрымала вялікае задавальненне. Калі я была дзяўчынкай і хадзіла ў школу, я заўжды з цікавасцю і з вялікім задавальненнем наведвала заняткі па беларускай мове і літаратуры, і таксама бібліятэку «Верасок». Па сённяшні дзень некаторыя вершы Максима Богдановича я ведаю на памяць. Хацелася б сказаць вялікі дзякуй арганізатарам гэтага конкурса за тое, што яны далі магчымасць паўдзельнічаць у выставе не толькі дзецям, але і дарослым. Прысутныя чыталі вершы Максіма, успаміналі жыццёвы і творчы шлях, узгадвалі цікавыя факты з яго біяграфіі. Пра невядомага многім Богдановича расказаў краязнаўца Міхась Казлоўскі. Не проста так Максіма Адамавіча лічыць фенаменальнай з'явай. Для паэта заўсёды было важна знайсці ўласны шлях, сваю дарогу, адкрыць сваё творчае я. Глыбокае разуменне чалавечай душы і праніклівы паэтычны стыль дазваляюць захапляцца паэтам і сёння. Алесь Ушакова, Вольга Капцёнак, МКТБ. Трэці міжнародны фестываль Open Mall Fantasy адбыўся на базе цэнтралізаванай клубнай сістэмы Маладзежнскага района. На вочную форму ўдзелу падалі заяўкі больш за 500 чалавек. Гэта прадстаўнікі Беларусі і Расіі, намінацыі вакал, харэаграфія, цыркавое мастацтва, інструментальнае выканальніцтва. На завочную форму арганізатары прынялі больш за 1200 заявак з Расіі, Украіны, Егіпта, Балгары, Польшчы і іншых краін. Па рашэнні журы гран-пры атрымалі 3 удзельнікі. У намінацыі «Вакал» ва ўзроставай катэгорыі 10-13 гадоў пераможцай стала прадстаўніца Пскоўскай вобласці Дар'я Раманова. У намінацыі «Харэаграфія» ў гэтай жа ўзроставай катэгорыі гран-пры атрымаў заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь узорны вакальна-харэаграфічны ансамбль «Камарыкі» з Наваполацка. А ў намінацыі «Цыркавы» арыгінальны жанр вышэйшай ацэнкі журы ўдастоіўся зорны цыркавы калектыў «Вяснушка» Кобрынскага палаца культуры.
Навагоднія фееры. Вучні школ району зусім хутка пойдуць на калядныя вакацыі. Упрыгожаны ўсе класы калідор, аформлены фотазоны і устанаўліваюцца ёлкі. Як ствараецца атмасфера навагодніх цудаў у 10-й гімназіі ў рэпартажы Аллы Маркелавай. Падрыхтоўка да зімовых святаў, праца нават у нечым больш цікавая і захапляльная, чым сама сустрэча Новага года. І калі летась вучні майстравалі навагоднія ёлкі і афармлялі выстаўку, то сёлета педагогі прапанавалі новую ідэю засяліць фагі 10-й гімназіі нябеснымі пасланнікамі, анёламі, якія нясуць усім радасную вестку Раждства Хрыстова. А яшчэ тут далі другое жыццё старым дэкарацыям, і ўсіх наведвальнікаў цяпер сустракаюць эскімосы пад яркім паўночным ззяннем. Наша гимназия на 70% готова к встрече Нового года. Впереди у нас еще ждет интересная оформленная выставка рождественских ангелов. Мы дополнили. Еще есть зимний город, выставка будет. И также мы еще хотим сделать одну фотолокацию из природных материалов. Я думаю, получится очень интересно, заманчиво. Так что, если вам будет интересно, заглядывайте, навещайте, и мы будем рады поделиться с вами новыми своими мастер-классами. Усю гімназію прыгожвалі дарослыя дзеці вокны установы. З дапамогай звычайнай паперы, алоўка і нажніц можна стварыць самыя розныя карціны зімовага лесу, горада, вёскі ці ўвогуле якога-небудзь казачнага сюжэта. Навагоднюю ёлку ў 10-й гімназіі упрыгожваюць ілюмінацыяй на школьным двары. Затое мастакі Алена Сербіна і Таццяна Туроўская запрашаюць усіх на майстар-класы ў сваю творчую майстэрню. Там з самых звычайных матэрыялаў, якія дома знойдуцца ў кожнага, можна здзівіць гасцей і дамачадцаў арыгінальнымі кампазіцыямі. Еще чуть-чуть, еще немножко, и Новый год переступит порог нашего дома. Хочется пожелать вам креативить, творить, вытворять. Не бойтесь. Берите кисти в руки, краску, ножницы. Творите, созидайте. Посмотрите, какие прекрасные вещи буквально у нас под ногами. Стоит эти глаза только поднять, взглянуть на окружающий город. Наш город прекрасен. Он просто способствует тому, чтобы мы творили, креативили. Я желаю вам быть в красках и в творчестве. Пусть наступающий Новый год принесет вам только все самое хорошее, доброе, позитивное. Пусть наша композиция, которую мы сегодня сотворили, принесет немножечко вам тепла и уюта в ваши дома. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Ольга Коптенок, МКТБ. Хакеісты «Дынамо Маладзеж» у суботу прайгралі жлобінскаму металургу з лікам 1-3. На працягу першага перыяду не ўдалося забіць ніводнай камандзе, затое пасля перапынку хакеісты металурга здолелі закінуць адразу 3 шайбы ў вароты «Дынамо». Маладзежніцы на гэта адказалі толькі адзінай забітай шайбай. На 42-й хвіліне Эдуард Грынь рэалізаваў буліт. Артём Батвянкоў, галоўны трэнер «Дынамо Маладзеж», адзначыў, што гульня атрымалася складанай, у суперніка гульцы больш вопытныя, ды на працягу матча галявых момантаў было больш у металурга. Галоўны трэнер падкрэсліў, што яго падапечным не хапае ўпэўненасці, а таксама адзначыў няпростую кадравую сітуацыю. Шанс рэабілітавацца каманда атрымае ўжо ў гэтыя дні. «Дынамо Маладзеж» гуляў у гасцях з хакеістамі Гомеля і Магілёва. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласніках і Інстаграм, а таксама ў тэлеграм-канале МКТБ. А з вами развітваюся, усяго добрага і да хуткай сустрэчы.